Перавозчык. Я застануся на гэтай рацэ, думаў Сіддхартха. Гэта тая самая рака, якую я калісьці перайшоў на сваім шляху да людзей-дзяцей. Мяне пераправіў тады адзін слаўны перавозчык. Я пайду да яго. З яго хаціны пачаўся калісьці мой шлях у новае жыццё, якое цяпер зношанае і скончанае. Няхай жа і гэты мой новы шлях і цяперашняе маё жыццё пачнуцца там. З пяшчотай ён глядзеў на бягучую ваду, углядаўся ў празрыстую зялёную глыбіню, у крышталёвыя лініі яе таямнічага малюнка. Ён бачыў, як светлыя перліны падымаюцца з глыбіні, як лёгкія парывы ветру прабягаюць па зіхатлівай воднай роўнядзі, як адлюстроўваецца ў ёй блакіт неба. Тысячаю вачэй глядзела на яго рака, зялёнымі, белымі, хрустальнымі, нябесна-блакітнымі. Ён любіў гэтую ваду, як яна зачароўвала яго, як ён быў ёй удзячны. Ён чуў у сваім сэрцы азжыўшы голас, які зноў прачнуўся, і гэты голас сказаў яму: «Любі гэтую ваду, заставайся каля яе, вучыся ў яе». О, так! Ён хацеў у яе вучыцца, хацеў слухаць яе. Яму здавалася, што той, хто разумее гэтую ваду, зразумее яе таямніцу, той зможа зразумець і многае іншае, многія таямніцы, усе таямніцы. Але з усіх таямніцаў ракі яму адкрылася пакуль толькі адна, толькі тое, што адчула ягоная душа. Ён бачыў, гэтая вада цячэ і цячэ, увесь час нястрымна бяжыць яна, але ўвесь час застаецца тут, заўсёды і ва ўсе часы адна і тая ж, але ўсё ж кожнае імгненне яна новая. О, каб ахапіць гэта, зразумець гэта. Але не зразумець, не ахапіць гэтага ён не мог, і адчуваў толькі, як варушацца ў душы смутныя здагадкі, усплываюць далёкія ўспаміны, гучаць боскія галасы. Цялесная, плоцевая пакута голаду стала невыноснай. Сіддхартха падняўся і паплёўся ўздоўж берага ракі насустрач патоку, прыслухоўваючыся да плыні, прыслухоўваючыся да галоднага бурчання ў сваім жываце. Ён дайшоў да пераправы, і човен быў ля берага, як быццам ён чакаў яго. І ў човне стаяў той самы перавозчык, які некалі пераправіў цераз раку маладога самана. Ён таксама моцна пастарэў, але Сіддхартха пазнаў яго. «Пераправіш мяне праз раку?» – спытаўся Сіддхартха. Перавозчык, здзівіўшыся з таго, што такі знатны спадар падарожнічае ў адзіночку і пешшу, пасадзіў яго ў човен і сеў за вёслы. «Цудоўнае жыццё ты сабе абраў», – сказаў дзіўны госць. «Прыемна, мусіць, праводзіць кожны дзень ля гэтай вады і плаваць па ёй». Вясляр, усміхнуўшыся, кіўнуў. «Гэта цудоўна, спадар, гэта на самой справе, так, як ты кажаш. Але хіба не ўсякае жыццё цудоўнае і не ўсякая праца?» «Магчыма, але твайму жыццю я зайздрошчу і тваёй працы». «Мая праца, спадар, табе хутка перастала падабацца. Яна не для людзей у прыгожым адзенні». Сіддхартха засмяяўся. «З-за майго адзення мяне ўжо сёння разгледзелі і недаверліва разглядалі. Перавозчык, ці не возьмеш ты ў мяне гэтае адзенне? Яно цяжар для мяне. Тым больш грошай, каб заплаціць табе за пераправу, у мяне няма». «Спадар жартуе», – засмяяўся перавозчык. «Я не жартую, сябар. Угледзься, аднойчы ты ўжо перавозіў мяне ў тваім човне. Бясплатна перавозіў. Так зрабі гэта і сёння вазьмі ў лік платы маё адзенне». «А спадар пойдзе далей падарожнічаць без адзення?» «Ах, я з радасцю скончыў бы гэтае падарожжа. Я быў бы рады, калі б ты, перавозчык, даў мне сваю старую накідку і пакінуў у сябе памочнікам, а дакладней вучням, таму што спачатку я павінен навучыцца кіраваць човнам». Доўга, дапытліва глядзеў перавозчык на чужака. «Цяпер я пазнаў цябе», – сказаў ён нарэшце. «Ты начаваў калісьці ў маёй хаціне. Гэта было даўно, мусіць, больш за 20 гадоў таму.
Я перавёз цябе цераз раку, і мы добра развіталіся. Ты ж быў Саман. Не магу ўжо ўспомніць твайго імя. Маё імя Сиддхартха. І я быў Саман, калі мы сустрэліся з табой. Што ж, сардэчна запрашаю, Сиддхартха. Маё імя Васудэва. І я думаю, ты і сёння будзеш маім госцем. Заначуеш у маёй хаціне. Раскажаш мне, адкуль ты прыйшоў і чаму тваё багатае адзенне такі цяжар для цябе. Яны былі ўжо на сярэдзіне ракі, і Васудава, змагаючыся з плынню, мацней налёг на вёслы. Позірк яго быў скіраваны на карму чоўна, мерна працавалі моцныя рукі. Сиддхартха, не адрываючыся, глядзеў на яго і ўспамінаў, як калісьці у апошні дзень яго пустэльніцкага жыцця цудоўнае пачуццё любові да гэтага чалавека напоўніла яго сэрца. З удзячнасцю прыняў ён запрашэнне Васудавы. Калі яны даплылі да берага, Сиддхартха дапамог Васудаве прывязаць човен да калочка, і перавозчык запрасіў яго ўвайсці ў хаціну, і даў хлеба і пладоў манга, і наліў вады, і Сиддхартха падзяліў з Васудавай ежу і еў з асалодай. Потым, калі сонца ўжо пачало схіляцца на захад, яны сядзелі на беразе на паваленым ствале, і Сиддхартха расказваў перавозчыку сваю гісторыю, усё сваё жыццё, як яно паўстала перад яго вачыма ў той час роспачы. Да глыбокай ночы зацягнуўся ягоны аповед. Васудава слухаў з вялікай увагай. Ён, здавалася, убіраў у сябе аповед Сиддхартхі, паходжанне і дзяцінства, і ўсе гады вучэння, і гады пошукаў, і ўсе радасці, і ўсю тугу. Сярод шматлікіх добрых якасцяў перавозчыка гэта было адным з самых вялікіх. Ён умеў слухаць. Ён не вымаўляў ні слова, але той, хто гаварыў, адчуваў, як спакойна, адкрыта, добразычліва ўспрымае Васудава яго словы, як аніводнага не прапускае, аніводнага не чакае з нецярпеннем, не хваліць пра сябе і не асуджае, а толькі слухае. Сиддхартха зразумеў, якое гэта шчасце расказаць пра ўсё такому слухачу, пераліць у яго сэрца сваё жыццё, свае пошукі, свае пакуты. Але канец апавядання Сиддхартхі, калі ён гаварыў пра дрэва каля ракі, пра ганебную сваю слабасць, пра святое слова «Ом» і пра тое, як, прачнуўшыся ад свайго забыцця, ён усёй душой палюбіў гэтую раку, перавозчык слухаў з падвоенай увагай. Слухаў, нават заплюшчыўшы вочы. Сиддхартха змоўк, і наступіла доўгая цішыня. І потым у цішыні загучаў голас Васудавы. Так я і думаў, сказаў ён. З табой размаўляла рака. Яна і твой сябар таксама, яна размаўляе з табой. Гэта добра, гэта вельмі добра. Заставайся са мной, Сиддхартха, заставайся, мой сябар. У мяне была жонка, яе ложак быў побач з маім, але ўжо шмат гадоў, як яна памерла, шмат гадоў, як я жыву адзін. Жыві цяпер ты са мной. Месца і ежы хопіць нам абодвум. Я дзякую табе, сказаў Сиддхартха. Я дзякую табе і застаюся. І яшчэ за тое дзякую табе, Васудава, што ты так выдатна слухаў мяне. Рэдка сустракаюцца людзі, якія ўмеюць слухаць, і ніколі не сустракаў я чалавека, які ўмеў бы слухаць так, як ты. Гэтаму я таксама буду вучыцца ў цябе. Ты будзеш гэтаму вучыцца, сказаў Васудава, але не ў мяне. Слухаць мяне навучыла рака. У яе будзеш вучыцца і ты. Яна ўсё ведае, гэтая рака. Усяму можна ў яе навучыцца. Глядзі, вось ты ўжо навучыўся яе, што добра ісці ўніз, спускацца, шукаць глыбіні. Багаты і знатны Сиддхартха стане простым весляром, вучоны Сиддхартха стане перавозчыкам. Гэта падказала табе рака. І астатняму ты навучышся ў яе. Пасля доўгай паўзы Сиддхартха спытаў: чаму ж астатняму, Васудава? Васудава ўстаў. Ужо позна, сказаў ён. Час ісці спаць. Я не магу расказаць табе гэтага, сябар.
Ты навучышся гэтаму сам. А можа, ты гэта і так ведаеш? Ці бачыш, я ж не вучоны, я не ўмею гаварыць і думаць таксама не ўмею. Я магу толькі слухаць і шанаваць святое, больш нічаму не навучыўся. Калі б я мог усё расказаць і навучыць, дык я быў бы, напэўна, мудрэц, а я звычайны перавозчык, і моя справа перавозіць людзей цераз раку. Шмат каго я перавёз, тысячы, і для ўсіх была моя рака толькі перашкодай на шляху. Яны спяшаліся за грашыма, ехалі па справах на вяселлі, да святых месцаў, а на шляху была рака, і тут жа быў перавозчык, які дапамагаў ім хутка пераправіцца праз перашкоду. Але некалькі з тысячаў, не шмат, мабыць, 4 ці 5, для якіх рака перастала быць перашкодай. Яны прыслухаліся да яе, і яна стала для іх свяшчэннай, як стала яна свяшчэннай для мяне. Пойдзем адпачываць, Сіддхартха. Сіддхартха застаўся з перавозчыкам і вучыўся кіраваць чоўнам, і, калі не было працы на пераправе, працаваў з Васудавай на рысавым полі, назапашваў сухое галлё, збіраў плады. Ён вучыўся габляваць вясло, рамантаваць човен, плесці кошыкі і радаваўся свайму вучэнню, і дні і месяцы праляталі для яго непрыкметна. Але больш, чым Васудава, давала яму рака. У яе ён вучыўся няспынна. І перш за ўсё ён вучыўся ў яе слухаць. Слухаць з ціхім сэрцам, са спакойнай, адкрытай душой, без пачуццяў, без жаданняў, без меркаванняў і думак. Лёгка было яму жыць разам з Васудавай. Зрэдку яны абменьваліся словамі, нямногімі і добра абдуманымі словамі. Васудава не надта любіў гаварыць, рэдка ўдавалася Сіддхартхе схіліць яго да размовы. «А ты, — спытаўся ён у яго аднойчы, — ты таксама даведаўся ад ракі гэтую таямніцу, што няма аніякай мэты?» На твары Васудавы з'явілася светлая усмешка. «Так, Сіддхартха, — сказаў ён. Вось што ты думаеш, вада паўсюль аднолькавая, ля вытокаў і ў вусці, ля вадаспаду і пераправы, на быстраку, у моры, у гарах, усюды аднолькавая, і ў яе ёсць толькі цяперашні момант, ні ценю мінулага, ні ценю будучыні». «Так, — сказаў Сіддхартха, — і калі я гэта зразумеў, я азірнуўся на маё жыццё і ўбачыў, што яно таксама рака, што дзіця Сіддхартху ад дарослага Сіддхартхі, ад старога Сіддхартхі аддзяляе толькі цені, нічога рэальнага. І папярэднія нараджэнні Сіддхартхі не былі мінулым, і яго смерць і вяртанне да Брахмы – гэта не будучыня. Нічога не было, нічога не будзе. Усё ёсць, і сутнасць усялякай рэчы у яе цяперашнім моманце. Сіддхартха прамаўляў з захапленнем. Гэтае прасвятленне вельмі ўзрадавала яго. Хіба не мінулі часы пакутаў, часы самакатаванняў і боязі самога сябе? Хіба не знікла непераадоленае ўсё цяжкае, ўсё варожае ў свеце, калі пераадолены час, калі можна лічыць, што час знік? Ён усё гаварыў і гаварыў, а Васудава толькі прамяніста ўсміхаўся яму і пахвальна ківаў галавой. Потым замест адказу ён паляпаў Сіддхартху па плячы і вярнуўся да сваёй працы. І яшчэ аднойчы, калі быў сезон дажджоў, і рака набракла і грозна бурчэла, Сіддхартха сказаў: «Ці не праўда, о сябар, у гэтай ракі многа галасоў, вельмі многа галасоў. Прыслухайся, няўжо няма тут голасу і караля, і ваяра, і быка, і начной птушкі, і парадзіхі, і паміраючага, і яшчэ тысячы іншых галасоў?» «Гэта так, — кіўнуў Васудава. — У яе голасе галасы ўсіх стварэнняў. І калі, — працягваў Сіддхартха, — табе ўдасца пачуць адначасова усе яе 10 000 галасоў, ведаеш, што ты пачуеш?» Радасць асвятліла усмешкай твар Васудавы. Ён нахіліўся да Сіддхартхі і прашаптаў яму на вуха святое слова «Ом». Гэта было тое, што пачуў Сіддхартха ў голасе ракі. «Ом». І з дня на дзень рабілася яго усмешка ўсё больш падобнай на усмешку перавозчыка. Была амаль такая ж прамяністая,
амаль гэтак жа пранізаная радасцю, гэтак жа свяцілася тысячаю дробных зморшчынак, была такой жа дзіцячай і такой жа старэчай. Многія падарожныя, калі яны бачылі перавозчыкаў разам, прымалі іх за братоў. Часта па вечарах яны сядзелі ўдваіх на беразе на паваленым дрэве, маўчалі і слухалі раку. І не шум вады гучаў у вушах абодвух, а голас жыцця, голас быцця, голас вечнага станаўлення. І часам здаралася, што абодва, слухаючы раку, думалі пра адно і тое ж, пра пазаўчорашнюю размову, пра праезджага, чый твар ці лёс іх зацікавіў, пра смерць, пра сваё дзяцінства. І, калі рака казала ім нешта добрае, абодва адначасова пазіралі адзін на аднаго, маўкліва задавалі адно і тое ж пытанне, маўкліва цешыліся аднолькавым адказам. Ад гэтай пераправы ад абодвух перавозчыкаў быццам нешта прамянілася, многія падарожныя гэта заўважалі, адчувалі. Здаралася, што праезджы чалавек доўга глядзеў у твар перавозчыка і пачынаў расказваць сваё жыццё. Расказваў пра пакуты, прызнаваўся ў злачынствах, шукаў спачування, прасіў парады. Здаралася часам, што праезджы прасіў дазволу затрымацца ў іх на вечар, пасядзець каля ракі. Здаралася, што прыходзілі і цікаўныя людзі, якім расказалі, што на гэтай пераправе жывуць двое мудрацоў, або чараўнікоў, або святых. Цікаўныя задавалі шмат пытанняў, але адказаў не атрымлівалі, і замест чараўнікоў і мудрацоў бачылі двух маршчыністых дружалюбных дзядкоў, нямых, крыху дзікаватых і наогул, здаецца, крыху ненармальных. І дзівіліся цікаўныя легкавернасці людзей, якія распаўсюджвалі такія пустыя чуткі, і лаялі цікаўныя дурасць людскую. Міналі гады, ніводзін з дваіх не лічыў мінулых гадоў. І аднойчы на пераправе з'явіліся манахі, паслядоўнікі Гатамы, Будды, якія папрасілі пераправіць іх праз раку. І перавозчыкі даведаліся, што манахі вельмі спяшаюцца да свайго вялікага настаўніка, бо распаўсюдзілася вестка, што ўзвышаны смяротна хворы і неўзабаве апошняй смерцю скончыцца яго апошні зямны шлях, і ён памрэ, каб знайсці выратаванне. Потым з'явілася яшчэ група манахаў, потым яшчэ адна, і ўсе яны не толькі манахі, але і большасць праезджых і падарожных казалі толькі пра Гатаму і пра яго блізкую смерць. І як на ваенны паход ці каранацыю якога-небудзь караля, адсюль з усіх бакоў збіраюцца людзі, збіваючыся ў зграі, як птушкі, быццам іх прыцягвае нейкае чарадзейства. Так збіраліся яны туды, дзе вялікі Буда чакаў прыходу смерці, дзе здзяйсняўся цуд, дзе найвялікшы дасканалы эпохі здабываў неўміручасць. Часта ў гэты час думаў Сіддхартха пра паміраючага мудраца, пра вялікага настаўніка, чый голас давялося чуць і яму, голас, які абуджаў сотні тысяч і паказваў шлях народам, на чыё святое аблічча ён калісьці з глыбокай пашанай глядзеў. Ён думаў пра яго з любоўю, думаў пра яго шлях да дасканаласці і з усмешкай успамінаў словы, якія ён, зусім тады малады, сказаў узвышанаму. Тады гэтыя словы здаваліся яму ганарлівымі і пастарэчы мудрымі, ён усміхаўся, успамінаючы іх. Ужо даўно ведаў ён, што нішто не аддзяляе яго ад Гатамы, хоць і не можа ён прыняць яго вучэнне. Ніякае вучэнне не можа прыняць той, хто па-сапраўднаму шукае, а той, хто знайшоў, той можа выбраць любое вучэнне, любы шлях, любую мэту. Яго ўжо нішто не аддзяляе ад тысячы іншых, якія жывуць у вечным, дыхаюць боскім. Так шмат паломнікаў спяшаліся да паміраючага Будды, што ўрэшце рэшт вырашылася адправіцца да яго і Камала, калісьці найпрыгажэйшая з куртызанак. Даўно ўжо пакінула яна сваё ранейшае жыццё, падарыла сад манахам Гатамы, далучылася да яго вучэння, даўно належала яна да сяброў і заступнікаў вандроўных. Яна даведалася аб блізкай смерці Гатамы і разам са сваім сынам Сіддхартхай пешу у простым адзенні выправілася ў дарогу. Яны ішлі ўздоўж ракі,
Але сын хутка стаміўся, пачаў прасіцца назад дадому, патрабаваў адпачынку, прасіў есці, упарціўся і хныкаў. Камале даводзілася з-за яго часта спыняцца. Ён прывык ёю камандаваць, яна павінна была яго карміць, уцяшаць, угаворваць. Ён не разумеў, чаму ён павінен разам з маці здзяйсняць гэтае нуднае, жалобнае паломніцтва невядома куды да нейкага чужога чалавека, які быў святы і ляжаў пры смерці. Няхай памірае, якая яму да гэтага справа. Паломнікі былі недалёка ад пераправы Васудавы, калі маленькі Сіддхартха зноў прымусіў маці спыніцца. Ён стаміўся. Камала таксама стамілася, і пакуль хлопчык карабкаўся на бананавае дрэва, прылягла на зямлю, заплюшчыла вочы і задрымала. Раптам яна жаласна ўскрыкнула. Хлопчык спалохана паглядзеў на маці, убачыў, як пабляднеў ад жаху яе твар, убачыў, як выслізнула з яе адзення маленькая чорная змейка. З усіх сіл беглі яны па дарозе і былі ўжо побач з пераправай, калі Камала павалілася на зямлю і не змагла падняцца. Хлопчык абдымаў і цалаваў маці і жаласна крычаў, і яна таксама, як магла, крычала і клікала на дапамогу. І нарэшце крыкі іх дасягнулі вушэй Васудавы, які стаяў ля пераправы, і паспяшаўся на галасы, узяў жанчыну на рукі, панёс да чоўна. Хлопчык бег побач. Неўзабаве яны былі ўжо ў хаціне, дзе ў гэты час Сіддхартха раскладаў агонь, седзячы ля ачага. Ён падняў вочы і спачатку ўбачыў толькі твар хлопчыка, дзіўна падобнага на яго, твар, які нагадваў аб мінулым. Потым ён убачыў Камалу. Яна ляжала без прытомнасці на руках перавозчыка, але ён адразу пазнаў яе. Ён зразумеў, што хлопчык, такі падобны да яго ўласны сын, і сэрца сціснулася ў яго грудзях. Ранку ад укусу прамылі, але яна неўзабаве счарнела. Цела Камалы ацякло, яны ўлілі ёй у рот гаючае пітво, і яна прытомніла. Яна ляжала ў хаціне на ложку Сіддхартхі, і над ёй, схіліўшыся, стаяў сам Сіддхартха. Той, хто калісьці так любіў яе. Гэта здавалася ёй сном. Усміхаючыся, глядзела яна ў твар сябра. Паступова ўспамінаючы тое, што адбылося з ёй, яна ўспомніла ўкус і спалохана паклікала хлопчыка. «Ён побач з табой, не хвалюйся», – сказаў Сіддхартха. Камала глядзела ў яго вочы. Яна гаварыла з цяжкасцю, атрута дзейнічала. «Ты пастарэў, каханы мой», – сказала яна, – «і пасівеў, але ты падобны на таго маладога самана, які калісьці без адзення з запыленымі нагамі прыйшоў да мяне ў сад. Ты падобны на яго больш, чым тады, калі ты пакінуў мяне з камасвамі. Ты падобны на яго вачыма, Сіддхартха. Ах, і я таксама зрабілася старой. Ты яшчэ пазнаеш мяне?» Сіддхартха усміхнуўся ёй. «Я пазнаў цябе адразу, Камала, каханая мая!» Камала позіркам паказала на хлопчыка. «А яго ты таксама пазнаеш. Гэта твой сын». Вочы яе сталі вар'яцкімі і заплюшчыліся. Дзіця заплакала. Сіддхартха пасадзіў яго да сябе на калені, не суцяшаў, толькі гладзіў яго валасы. Гэты дзіцячы твар нагадаў яму малітву брахманаў, якую ён вывучыў, калі сам яшчэ быў маленькім дзіцём. Павольна, нараспеў ён пачаў чытаць. З мінулага, з дзяцінства прыходзілі да яго словы малітвы. І пад яе напеў хлопчык заціх, некалькі разоў яшчэ ўсхліпнуў і заснуў. Сіддхартха паклаў яго на ложак Васудавы. Васудава стаяў ля ачага і варыў рыс. Сіддхартха зірнуў на яго, і Васудава, усміхаючыся, адказаў позіркам. «Яна памрэ», – ціха сказаў Сіддхартха. Васудава кіўнуў. Водбліскі агню прабеглі па яго добрым твары. Камала яшчэ раз апрытомніла. Боль змяніў яе твар, вочы Сіддхартхі чыталі пакуту ў згібінах яе вуснах, на яе збялелых шчоках. Ён чытаў гэтыя знакі маўкліва, уважліва, засяроджана, пагрузіўшыся ў яе пакуты. Камала адчувала гэта, лавіла яго позірк.
Гледзячы ў яго твар, яна вымавіла: «Цяпер я бачу, твае вочы таксама змяніліся. Яны сталі зусім іншымі. Адкуль я ўзяла, што ты Сиддхартха? Гэта ты і гэта не ты». Сиддхартха маўчаў, мякка гледзячы ў яе вочы. «Ты дасягнуў гэтага?» – спытала яна. «Ты знайшоў мір і спакой?» Ён усміхнуўся і паклаў далонь на яе руку. «Я гэта бачу», – сказала яна. «Я гэта бачу, і я таксама знайду спакой». «Ты знайшла яго?» – прашаптаў Сиддхартха. Камала, не адрываючыся, глядзела у яго вочы, усё думала пра тое, што збіралася ісці да Гатамы, каб убачыць твар дасканалага і дыхаць яго спакоем. І вось замест Гатамы яна знайшла Сиддхартху. І гэта было добра, гэтак жа добра, як калі б яна ўбачыла Будду. Яна хацела сказаць яму гэта, але язык больш не слухаўся. Камала моўчкі глядзела на яго, і ён бачыў, як у яе вачах згасала жыццё. І калі гэтыя вочы напоўніліся апошнім болем і апошнія дрыжыкі прабеглі па яе целе, Сиддхартха прыкрыў ёй павекі. Доўга сядзеў ён, гледзячы на яе нерухавы твар. Доўга глядзеў на яе рот, старасць, стомленасць, высахлыя вусны, і ўспамінаў, што калісьці у гады сваёй вясны ён параўноўваў гэты рот са свежа разрэзаным плодам інжыру. Доўга сядзеў ён, узіраючыся ў бледны твар, у журботныя зморшчынкі, убіраў у сябе рысы яе твару і бачыў свой твар такім жа пакінутым, такім жа белым, такім жа безжыццёвым. І адначасова бачыў іх твары юнымі, з пунцовымі вуснамі, з палаючымі вачыма, і яго наскрозь праймала адчуванне адначасовасці існавання, адчуванне вечнасці. У гэты час ён глыбока, глыбей, чым калі-небудзь, адчуваў незнішчальнасць кожнага жыцця, вечнасць кожнага імгнення. Калі ён падняўся, яго ўжо чакаў прыгатаваны Васудавай рыс, але есці Сиддхартха не стаў. У хляве, дзе яны трымалі коз, старыя заслалі сабе саломы, і Васудава лёг спаць. А Сиддхартха выйшаў і ўсю ноч праседзеў перад хатаю, слухаючы раку, узіраючыся ў мінулае, ахутаны карцінамі розных часоў свайго жыцця і ўсхваляваны імі. Часам ён падымаўся, падыходзіў да дзвярэй хаціны і прыслухоўваўся, ці спіць хлопчык. Раніцай, яшчэ да ўзыходу сонца, Васудава выйшаў з хлява і падышоў да сябра. «Ты не спаў?» – сказаў ён. «Не, Васудава, я сядзеў тут, я слухаў раку. Яна шмат сказала мне, яна напоўніла маю душу думкамі пра адзінства, гэтыя думкі вылечылі мяне». «Ты пакутаваў, Сиддхартха, але я бачу, што смутак не ўвайшоў у твоё сэрца». «Не, дарагі мой, як жа я магу сумаваць? Я быў багаты і шчаслівы, а зараз стаў яшчэ багацейшы і шчаслівейшы. Мне падарылі майго сына». «Хай будзе твой сын і мне ў радасць. Але зараз, Сиддхартха, пойдзем працаваць, шмат чаго трэба зрабіць. Камала памерла на тым самым ложку, на якім некалі памерла мая жонка, і мы запалім пахавальнае вогнішча для яе на тым жа ўзгорку, дзе я пахаваў маю жонку». Яны распалілі вогнішча, пакуль хлопчык яшчэ спаў.